Вітаю! Быць беларусам. Гэтае пытанне за нашу цяжкую доўгую гісторыю амаль ніхто і не ставіў. І гэта зразумела. У беларусаў ёсць больш важныя справы, чым стварэнне будь-якога самаідэнтыфікавання. І ўсё ж такі, нават не гледзячы на гэта. План сахі і касы, белы вус, блакітнае вока. Калі чарговы раз пачынае даўбіць ягоную сраку, недвусэнсова задаецца пытаннем. Почему так, нахуй? І вот што я вам адкажу. Быць беларусам, асабліва сёння, Это на самом деле действительно кринж. у адзін дзень з'явіўся Бог і стварыў гэтую краіну. І судзячы па ўсім, ён загадаў, што гэта краіна будзе яшчэ тым трэшаком. А ніякіх сумневаў на гэты конт. І таму мы з вамі тут і зараз прызнаем гэты бясспрэчны факт. Беларусь краіна скурчу. Бо прызнанне гэта першы крок на шляху выйсця са срак задвечных складанасцяў. Лейце Элю і хлісцік котку жонку на калені. Мы ствараем гісторыю. This is survival of the fittest. This is do or die. This is the winner takes it all, so take it all. На нашым шляху да разважнасці па-першае згадаем, што такое скурч. Чаму відэа і назва канала носіць гэтую назву. Скурч гэта беларуская версія ангельскага крінжі. На жаль, невядома, які геній, мемолог і мовазнаўца стварыў гэты тэрмін. Зразумела толькі, што выкарыстаны той жа прынцып, што і з ангельскай версіяй крінж. Скурчыцца, таму і скурч. Ну а зараз перайдзем да тэмы відэа. Прыямбула. Ты нараджаешся не ў Рільмі і ва Флоренції. а ў туповым мухасранску з жоўтымі, белымі, з'едліва-ружовымі і з'едліва-бірузовымі вазонамі. Твае двары, дзе ты расцеш, гэта бутэлькавыя пальмы Лас-Вегасу і лебядзінае возера Покрывак. Патаемная арганізацыя, да якіх ты можаш далучыцца, гэта альбо БРСМ, альбо збор подпісаў за чаргового клоуна. Ну і гэтак далей. Калі ў цябе маецца хоць ледзь густа, ўсё тое, што цябе аточвае, твая хата, вуліцы, горад, універ, кола, праца, кіраўніцтва, сваякі і часам сябры, паводзіны і думкі ўсіх навогул, амаль усіх, выклікаюць звычайна сорам. Я згодны, што такое можа быць з кожным ва ўсім свеце, бо не ўсе мы нарадзіліся ў... Рільмі. Але настолькі лютага скурча ва ўсіх сферах жыцця цяжка сябе выявіць. Асабліва адносна таго, што людзі-то самі не дрэнныя. На фоне... Ну вы зразумелі. Усіх я меў на ўвазе. Гэта ўсё фармуе з дзяцінства не толькі адсутнасць густу, але і самы жудасны біч беларускага народа. Всеагульную абыякавасць. О, гэта млявасць і абыякавасць да жыцця. І вось галоўная складанасць. Адсутнасць ініцыятыўнасці – гэта гарант існавання калгаса на вуліцах і ва ўсіх сферах жыцця, бо хто тады можа прапанаваць нешта іншае. Пры гэтым, калі ты спрабуеш стварыць што-небудзь, выяўляеш ініцыятыву, паўстаеш панад усім, цябе ж затопчуць свае же. Ініцыятыву ў нас пачынаюць душыць з дзяцінства, дабіваючы большасць у школе. А фраза «сабе даражэй выйдзе» у сутнасці сімвалізуе гэта. Таму праява ініцыятыўнасці значыць для нас або што на цябе зваляць усё, а потым абгадзяць, або што цябе адразу ж заздзяўбуць, затопчуць, заплююць. І абассуць потым. І мы, задаемся пытаннем. Почему так? Ну і гэта, уласна, ўсё, што мы можам зрабіць адносна нашага меркавання. У нашых суайчыннікаў ярая вера ў тое, што ўсё наканавана якісьці там лёсам, кіраўніком ці тым, чыя хата не з краю. І вось чаму. У беларусаў не мае самаўпэўненасці існавання грамадства і ўласнага ўдзелу ў ім. Бо не існуе развітага культурнага коду, які мог бы з'яднаць іх у адначасці перад тварам складанасці ці ворага агульных інтарэсаў. Культурны код і ягоныя рысы амаль не існуюць. Канешне, акрамя такіх вялікіх дасягненняў, як вышыванка і літара ў нескладовая. Ну і паколькі культура народа адсутнічае, за яе фармавання жестачайша бярэцца дзяржава. Тут вам і трактары, і дажынкі, часам смачнае піва, дзяўчаты, Менск, берасцейская фартэцыя, вазоны, блакітны і ружовы колер, калі ты правінцыял, і жоўты, калі ты карэнны менчук. Такія ўвогуле існуюць. Яшчэ далучым да гэтага тое, што мы жывём у постсаўке з нязменным братэрскім уплывам, што дае нам штодзённы буст на калгасаванне ўсёго наогул вакол нас. І тут паўстае думка, што каб пазбавіцца гэтага бруднага віру на культурным узроўні, трэба не проста культура, а моцная звышчат культура, якая, не гледзячы на тое, што яе заўсёды безумоўна будуць выпаліваць да глебы, зноў і зноў самадрадзіцца як мінімум сярод значнай часткі насельніцтва. І тут ужо ідзе гаворка аб вышэйзгаданым культурным кодзе. Аб ім мы паразмаўляем. Беларуская культура ў пашыраным разуменні
Падкрэсліваю, у пашыраным разуменні. Амаль што не існуе сёння. Таксама разам з гэтым не існуе і культурнай асацыятыўнасці. То бок кожная нацыя, праднацыя, народ, этніка альбо культурніцкае месцавае ўтварэнне маюць выразныя асацыяцыі, вядомыя ў свеце альбо па-за мяжамі гэтага ўтварэння. Не кажучы аб унутраным разуменні гэтых культурных рысаў ва межах дадзенага культурнага ўтварэння. З культурных пластоў у дзяржаве Рэспубліка Беларусь існуюць дзяржаўны, Бред. гістарычны, які зараз не працуе і не будзе працаваць, полкаванародны брэд, на які ўсім напляваць, ну і гэта ўсё. То бок народная такая заўзята беларуская штодзённая культура адсутнічае ўвогуле. Засталіся толькі мясцовыя рысы і некаторыя шкепкі менталітэту, якія нас добра адрозніваюць ад масы саўковых народаў, але якіх недастаткова для ўтварэння паўнавартаснага культурнага слою. Калі народны ўплыў на культуру адсутнічае, як я ўжо казаў, за гэта бярэцца дзяржава і фармуе ўсё адносна свайго бачання. Бульба, трактар і вазон. Дарэчы, з поўнага попуска нас ратуе толькі глобалізацыя і існаванне інтэрнэту, але гэта таксама лайновы ўплыў. На паверхні грамадства, то бок ва ўзаемадзеянні з іншымі грамадзянамі і структурамі ці дзяржавы ці грамадства, проста кажучы, наш кантакт па-за мяжамі нашай хаты з краю. Тое, як мы ўяўляем нас як краіну ці народ. Вось там, карацей. Замест культуры існуюць застаўшыся з саўковых часоў папярэднія ўстоі. І ўсе жывуць гэтымі ўстоямі, хутчэй больш у страхе быць пастаўленымі ў кут. Ну, і яшчэ праз памяркоўнасць. Мы спрабуем быць лаяльнымі лайну, пры гэтым не любя лайно, але старанна хаваючы ад сябе гэта. І гэта не толькі тое, аб чым вы зараз падумалі, але літаральна ваш вобраз жыцця. Дарэчы, гэты прыклад знішчае міт, што складанасць існуе ў нечым адным альбо нейкая адная. Не, гэта так не працуе. Такога чыну цяжкасці і іх вырашэнне гэта звычайна нешта комплекснае. І, на жаль, мы не фармуем пытанне беларускай будучыні пад такім кутом. Мы не жадаем прызнаць, што стаім у лайне. Весь час. Адсутнасць гэтага прызнання не дае нам перайсці на наступны крок наперад, на крок вырашэння. Наступная велізарная культурная складанасць – гэта адсутнасць актуальнасці. Вось прыдумалі 30, 80, 100 гадоў таму нейкі брэд, і мы дагэтуль яго выкарыстоўваем. Яно і тады было брэд, але б хаця б актуальны. Зараз жа гэта крынжовы і неактуальны брэд. Всё саўковае, а ў нас толькі такое, яно не актуальна, але складанасць нават і не ў гэтым. Складанасць у тым, што яно яшчэ не працуе. Бо неактуальнае бывае працоўным, яно проста можа быць састарэлае. І мы маем такія прыклады ў іншых народах і краінаў. Але гэта не пра нас, бо, відавочна, мы не маем таго грунту, які фармаваўся ў гэтых народах стагоддзямі. Змаганне за будаванне новай краіны, народу, культуры патрабуе абсалютнай актуальнасці, каб яна працавала. Акрамя ўсяго саўковага, гэта датычыцца таксама і гістарычна-фолкавага напрамку, якія нам прапануюць все тыя, хто лічыць сябе альбо ідэолагамі беларускай культуры, альбо ўсялякія адвечна змяняючыся твары супраціву. Праз неактуальнасць ідэяў, метадаў, падыходу і ўвогуле разумення сённяшняй рэчаіснасці, іх ідэі ніколі не будуць працаваць. Што мы і бачым. Садок, школа, універ, гэтае вечнае вучаць у школе. Мы ведаем, што гэта падман, гэта крынж, і што гэта нерэальна, то бок не працуе. Але мы прымаем гэта ў сваё жыццё. Я пра тое, што ўсе гэтыя дробныя прыняцці фармуюць нас у такім ключы. Мы прызнаем гэтыя правілы, становімся памяркованымі цярпіламі. І тамака ўжо па нахільнасці ў залежнасці ад моцы характару. Мы называем гэта жыццём. Наше грамадскае жыццё і ўзаемадзеянне ў грамадстве – гэта перажытак старажытнага старамоднага папулізму усраўшыся часоў, у які ў прыдачу як з вядра лайном льецца яшчэ і глобалізм сучаснасці. Стварае сумесь несумяшчальна, якое робіць наше жыццё і ўзаемадзеянне з грамадстве яшчэ болей крынжовым. І мы не крынжуем ад крынжу толькі таму, што нам ужо пляваць, мы прывыклі. Возьмем цікавы прыклад на гэтую тэму. Да гэтага часу у публічна-афіцыйным плане ў нас саўковых часоў не існуе сексу. Гэта пры тым, што вакол дзеецца проста дзікае блядэрства. І гэта ідэальны прыклад, бо у нас мадэль паводзін паміж жанчынай і мужчынам уяўляе некую ілюзорную сумесь уяўлення старажытных шэкспіраўскіх рыцарскіх устояў, цалковай дробязнасцю, куды без яе, і бязлітасных павеяў заходняй ураўнілаўкі і талерасціі, якую ўвогуле незразумела якім чынам мажліва ўпіхнуць у гэтую і без таго скурчацечную вакханалію. І так ва ўсім. Мае паважаныя гледачы, вядома ж, могуць заявіць, што я перабольшую, і ў некаторай ступені будуць мець рацыю, бо я гляджу на праблему занадта глобальна і ад саміх каранёў, то бок ідэалізую. Так ці інакш я даю вам ежу для разважанняў. Беларусь без курча – гэта насамрэч філасофскае пытанне. І ці Беларусь гэта ўвогуле?
без кринжу. І урешті наш герой каже Я люблю эту страну. і задає питання: а яка є наш Білорусь? Без курча, без кринжу. І ви видите, що адказу-то нема. У нас белый, выпацканы, скамечаны, але ўсё ж чысты ад літар ліст. Гэта як і пустэча, так і прастора для напісання чаго заўгодна. Смекаешь? Я засіраўся беларускае цэлы відос, таму што люблю ўсё беларускае, Беларуся беларусаў. І вельмі б жадаў, каб гэта ўсё не было б шматом лайна, а паўстала бы нечым больш вартым толькі кайфарыкаў. Мы тут ствараем рэйл-движуху, подписки на Шанель і ваши будь-якія каментавання пад відэа дадуць жыццё і існавання гэтай маленькай выспе разважнасці і трашачка океане лайна і ўсеагульнай дэградацыі. Да сустрэчы, мои салодкія. Я засіраўся беларускае цэлы відос, таму што я люблю беларускую.